Вітаю, господарства. У польскім Асвенциме асудзілі беларусаў, якія правялі антываенны перформанс на тэрыторыі былога нямецкага канцлягеру Аўшвіц-Біркенау. Яны вывесілі баннер з надпісам «Лав», зарэзалі ягня і раздзеліся дагала. Не ўсе зразумелі сэнс гэтай дзеі, і гаворка не толькі пра суд. Пра мяжу свабоды слова і мастацкага выяўлення мы сёння пагаворым у зоне свабоды з Сергеем Навумчыкам, таксама з вядучым тэлеканалу «Радио Свобода. Настоящее время» Тимуром Валевским. І на студыі з Менску у нас сёння Александра Дынько. Сегодня господарство у нашей программе. Если бы тут мы где-нибудь зарезали под Авторы перформансу у Освенциме распавялі про то, чему выбрали для акции музей Аушвиц. Вы понимаете, если бы не Освенцим, то все было бы плевать как бы на эту овцу. А пытанню Менску, на какие темы нельга жартовать и ці сатыры дозволено все. Все зависит, насколько общество допускает эти нормы шуток. Падарожжа ў БНР. Новая частка дакументальнага цыклю свабоды. Да склікання сойму ўся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, заўважце, не народу, якія на ёй жывуць. Господарство суд адбыўся ў Асвенциме у сераду. Мы пра гэта паведамлялі, бадай як адзіная беларуская СМІ былі там на месцы. Вот, Тимур, судзілі 12 чалавек, там было некалькі беларусаў. 1 год 6 месяцаў, 1 год 2 месяца, акрамя гэтага былі таксама штрафы. Ці вы лічыце гэта адэкватным пакараннем да таго ўчынку, які яны зрабілі, улічваючы тое, што мэтай гэтай акцыі, ну, быццам бы вельмі высакародная, гэта пратэст супраць вайны. Я думаю, што няма чалавека, который быў бы за вайну ў гэтай студыі. Если миллионы людей не вышли на улицы протестовать против этого приговора, значит, это нормальный приговор. Я объясню почему. Сейчас не обсуждая акцию, хочется поговорить о судьбе художника. Перформанс – это такой же художественный акт, как рисование, там, не знаю, написание картины. Люди, которые занимаются этим видом деятельности, хоть он Микеланджело, хоть он современный художник, который зарезал овцу в Освенциме, извините, что сравниваю, такие люди рискуют всей своей жизнью. Они рискуют, что их до конца жизни не поймут, и они умрут в нищете. Они рискуют, что они сядут в тюрьму, и за них никто не заступится. Они совершают художественный акт. Вы, наверное, знаете, что наказание после перформанса, вот, например, Павленский любил об этом говорить, это тоже часть художественного акта. Все, что наступает после задержания, это продолжение акции. Ну, я по голосе людей, якія выказываліся учора пасля прысуду, не познал, что они вот так-то задоволены вынікам прысуду, як мастацким актом. Они, наверное, не понимают, что все, что с ними сейчас происходит, это продолжение того, что они сделали. Акция не заканчивается в момент, когда их задерживает полиция. Если они сами не понимают, что то, что сейчас с ними происходит, это часть их акции, значит, они получили заслуженное наказание. Если люди не поняли, что они сделали, значит, они что-то не доделали для того, чтобы эта акция ударила вот в человеческие души. И тогда это наказание заслуженное. Если бы они смогли сделать так, что в Беларуси встало на дыбы, и в Нью-Йорке люди начали обсуждать, что такое Холокост, почему именно в Освенциме акция против войны, например, да, вызвала такую реакцию польского общества. И, кстати, в Польше бы начали обсуждать, почему так жестоко наказывают людей, которые позволили себе шумом потревожить эти камни, то, значит, это была бы очень хорошая акция. И этот год они бы провели точно так же в тюрьме, но этот год был бы для них плюсом, бонусом к их карьере. Сейчас он не бонус к карьере. Это вопрос к качеству акции, а не к польскому правосудию. А вот если мы будем говорить о том, почему такая реакция в Польше, ну, это, наверное, следующий какой-нибудь вопрос. Я скажу, у нас есть відео з этой акції, так? Не шмат людей бачили, я сказав би, що воно фактично абмежаванае было в інтэрнэце. Я зараз прапаную гэта відэа паглядзець, і пасля мы вернемся ў студыю і працягнем размову. Jak się nie bije, to co robicie? Ubierać się w tej chwili! Co robicie? Zaraz do łowcy! Zostaw do łowcy! We love Syria. We love USA. We love all the people. Clear that. We need to tell them. We love all the people. Proszę się kierować do wyjścia.
Прошу чекерувати на вище. Так выглядаў гэты перформанс каля брамы Аўшвіц-Біркенау. Нагадаю, што ён адбыўся 24 сакавіка мінулага году. Вось мы бачылі, як людзі распрануліся. Пасля гэтага яны зарэзалі гэтае ягня, 15 удараў ножом нанеслі. Гэта зрабіў паводле суду і суддзі сам Адам Бяляцкі, які з'яўляецца адным з арганізатараў гэтай дзеі. Я хацеў бы спытацца у вас у Александры. Спачатку спытаемся ў Менску. Вось усе гэтыя, Александра, удзельнікі, большасць з іх гэтай мастацкай дзеі, так яны самі прынамсі яе называюць, яны студэнты арт-вучэльняў. Давайте паспрабуем ацаніць з мастацкага пункту гледжання. Ці спадабаўся вам гэты перформанс менавіта як мастацтва? Я, напэўна, пачала б з таго, што мастацтва ўвогуле не павінна падабацца і не павінна падабацца мне. І тыя, канешне, акты мастацкія, у якіх ёсць гэтыя жаданні, выяўныя жаданні падабацца публіцы, яны выклікаюць у мяне асабіста падазрэнне. Але перформанс як мастацкі акт, пра гэта ўжо казаў Цімур, для мяне ягонай асноўнай ці не галоўнай часткай з'яўляецца збор, аналіз, ацэнка рэакцыі аўдыторыі, да якой яна была звернутая. Калі казаць пра мастацкую частку, яна не была мне цікавая, яна падалася мне трохі банальнай, такой лабавой, але я ўсё ж такі не эксперт у мастацтве, таму не буду пра гэта казаць. Але што тычыцца рэакцыі, якіх гэта выклікала ў беларускім грамадстве, я адсочвала, напрыклад, каментары пад нашымі публікацыямі, пад публікацыямі ў іншых медыа, і яны былі, па-першае, вельмі салідарныя ў асуджэнні гэтай акцыі, вельмі агрэсіўныя, людзі не стрымліваліся у выразах, калі гаварылі пра гэтых студэнтаў, як вы іх ахарактарызавалі. І тры такія рэчы, якія для мяне важныя, я для сябе зазначыла. Першае з іх гэта тое, што беларусы зусім не ведаюць, што такое сучаснае мастацтва. Яны не разумеюць, што мастацтва, яно можа судакранацца з іхным жыццём наўпрост. І гэта не тое, што, як згадваў Цімур, гэта не акцыя Паўленскага, калі ён там прыбівае свае яйцы да брусчаткі на Чырвонай плошчы і шок, ай-яй, што рабіць, што адбываецца. Але гэта самыя простыя звычайныя рэчы, як, напрыклад, вулічныя спевакі, музыкі, якіх у нас дагэтуль ганяе ОМОН. Гэта вулічныя мастакі, якіх мы таксама не бачым. Гэта любыя там вулічныя фестывалі вулічных тэатраў, якія мусяць адбывацца вельмі свабодна, нязмушана, а не так, як гэта адбываецца ў нас, пад наглядам аўтазакаў, АМАПу і так далей. Гэта тыя самыя нашыя мастацкія музеі, якія дагэтуль ганарацца калекцыямі рускіх мастакоў 19 стагоддзя. Усё гэта вельмі важна, беларусы на гэта проста не ведаюць, як рэагаваць. Другая штука, якая мне важная ў гэтым, гэта патрыархальнасць, якую я зазначыла. Ёсць вядомы факт, Адам Бяляцкі, сын вядомага, паважанага, аўтарытэтнага праваабаронца Алеся Бяляцкага. І на гэтым фактычна мусіла бы ўсё скончыцца, калі мы кажам пра Адама Бяляцкага, бо ён самастойны дарослы чалавек, як мы бачым, мастак з нейкімі сваімі ўжо самастойна сфармаванымі уяўленне пра жыццё і свет, окей. Але тое, наколькі людзі ў Беларусі акцэнтуюць гэтую сувязь, наколькі яны актыўна абмяркоўваюць гэтыя сваяцкія сувязі паміж Алесем і Адамам. Яны спрабуюць перакласці адказнасць на сям'ю, на бацькоў. Нават тое, калі спрабуюць выказаць ім спачуванне, ўсё гэта выглядае максімальна патрыархальна. І трэцяе, канешне, важнае, не ўпершыню мы гэта заўважаем, гэта такая агрэсіўнасць і крыважэрнасць, я б сказала, беларускага грамадства. Чаму не ўпершыню? Мы памятаем, як пару гадоў таму хлапец на аўтамабілі выехаў на тэрыторыю плошчы Перамогі каля помніка, і там зрабіў нейкі дрыфт, і яго за гэта судзілі, яму меркавалася вельмі жорсткае пакаранне на той момант, і каментатары там таксама былі салідарны. Просто ведаеце, з такім сталінскім задорам казалі: да, няхай ён пасядзіць 3 гады, ён падумае, што ён зрабіў. І ведаеце, страшна жыць, бо баяцца трэба не тых маладых людзей. Плошчу Перамогі? Не, гэта не быў перформанс, гэта было хуліганства, проста, можа быць, такая... Было хуліганства, да. Але баяцца, насамрэч, трэба не тых студэнтаў, якія там без трусоў недзе з'явіліся, а баяцца трэба гэтых сон-каментатараў, якія патрабуюць канкрэтнай расправы. Вось Мікіта Валацько, адзін з асуджаных, так? Вось ён распавёў нам таксама пра месца гэтай дзеі, чаму яно там адбывалася. Давайте зараз мы паглядзім гэта відэа, вернемся, Сергей, да вас будзе пытанне. Вы понимаете, если бы не Освенцим, то все было бы плевать на эту овцу, да? В смысле, это очень серьезный жест, и артистически он без него не было бы этого произведения, которое мы сделали.
Но если бы не Освенцим, то тоже как бы там, типа, ну, чё, если бы тут мы где-нибудь зарезали под пальмой, да, ну, типа, зарезали, там, административное, что-нибудь, может, уголовное, типа, ну, никто бы никуда не садился, естественно, и даже не было бы разговора об этом. Ну и Хатынь то же самое. 4 года, наверное, бы мы сели точно, это минимум. Сергей Наумчик, вам пытанне. Ось як вам асабіста месца для гэтага перформансу? З аднаго боку, Мікіта кажа пра тое, што як бы перадаць боль, усю моц вось па таго паслання, яны выбралі менавіта Аўшвіц. Але з іншага боку, суддзя, я ўчора слухаў гэты прысуд, сказала, што менавіта таму, што яны выбралі Аўшвіц, між іншым, частка вось велічыні гэтага прысуду з гэтым звязаная, паколькі гэта месца болю, месца трагедыі вялікай, так? І любыя перформансы там не да месца. Ну, спачатку, пакуль вы згадалі суддзю, я таксама выкажу сваё меркаванне, это прыватнае, магчыма, памылкова. Я лічу прысуд, я бы так сказаць, занадта жорсткім. Мне падаецца, што ў дадзеным выпадку дастаткова было нейкага такого вялікага штрафа. Я толькі дадам, што прысуд не толькі звязаны з перформансам, менавіта акцыя, а з забойствам жывёлы. У Польшы ёсць адмысловы закон. Ну так, это маё прыватнае меркаванне, але вось сказала Александр Дэнько пра гэты перформанс як пра мастацкі акт, і Цімур Алінскі пра гэта казаў. Я таксама гэта прымаю як від выяўлення, мастацкага самавыяўлення. І вось калі мы будзем разглядаць у гэтай плоскасці, а вядомая такая, так сказать, тэорыя, што трэба мастака судзіць паводле тых крытэрыяў, тых законаў, якія ён сам для сябе вызнае. Дык вось мне здаецца, што гэты акт як мастацтва проста неўдалы. І неўдалы якраз такі па двух прычынах. Ну, першае, увогуле само па сабе мастацтва, дакладней мастацкі нейкі акт, мастацкая нейкая з'ява, мастацкі твор, ён мусіць быць самадастатковым. Калі вы напісалі карціну, калі вы, скажем, зрабілі скульптуру, вы не мусіце пад гэту скульптуру ставіць шыльду, што я хацеў гэтым сказаць тое. Калі гэта патрабуецца, значыць, вы чагосьці не дарабілі. І вось, а другое, мне здаецца, што менавіта перформанс у адрозненні, скажем, ад рамана, дзе можа быць адкрыты фінал і можа быць розная трактоўка, ці ад паэмы, ці, скажем, нават ад карціны, вот перформанс, он у меньшай ступені мусіць быць амбівалентны. Тут сапраўды павінен быць, вот як вы сказалі, нейкі канкрэтны пасыл. І вось калі разглядаць гэта менавіта ў плоскасці, дакладней з месца таго, што рабілася ў Асвенцыме, то, ну вот, напрыклад, нехта скажа так, пачакайце, вось выйшлі людзі, распрануліся, я гэта разумею так, што яны гэтым самым паказваюць тых ахвяраў, якія кідалі ў газавыя камеры. Яны взялі агня і яго зарэзалі. Я ў гэтым бачу падтрымку таго, што вось, ну, трэба якраз за вайну, а не супраць вайны. І паспрабуйце вы даказаць гэтаму чалавеку, што яны мелі на ўвазе зусім іншае. І тут, конечно, гэта было не прадумана, а другое, я вось, так скажем, мадэлюю сітуацыю, вось, ён прыгадаў адзін з аўтараў Хатыня, я прыгадываю, напрыклад, Курапату. Уявім сабе, што, ну, 10 чалавек, хлопцаў і дзяўчат, прыйшлі ў Курапаты з добрымі намерамі, яны, скажем так, дэмакратычныя, нацыянальна-беларуска арыентаваныя, яны, нават не распранаючыся, там пачалі штосьці страляць, там зарэзалі, застрэлілі кагосьці сабачку, ці коціка, ці таго ж самага ягня, тым самым пратэстуючы супраць, вось, звяртаючы, скажем, увагу на тое, што гэта месца належным чынам не мемарыялізавана, і ўлада на яго не звяртае ўвагу. Месца масавых расстрэлаў. Я вельмі сумняюся, што іх палітычныя прыхільнікі, ну, ацанілі б гэту акцыю станоўча. Скажем, у мяне былі вялікія сумненні на гэты конт. Реплика Тимура, вельмі короткая. Да, короткая, но они пришли не в Куропаты, они пришли именно в Освенцим. Я думаю, что место они могли пойти туда, но пришли именно сюда. Это имеет значение. Это тому, что они пришли там. Правильное ці не? Вот... Не, безумовно, что не. Вот по-моему, это неправильно. Зараз мы перейдем далейший. Я просто хотел бы показать вам одно питание з Менских вулицаў. Але додам про Куропаты, что у Куропатах бомжи маюць там свои спальни, так бы мовить, там люди робят шашлыки, там, можно сказать, перформанс у двухкосці, бесконцы, кожны день. Бесконцы, на вялікі жаль, але яны гэта не выдаюць як мастацкі акт, правда, як перформанс. Это просто, ну, неправильно. Сергей Наумчик кажа, что гэта не место музея Аўшвіц для таких перформансаў. Суддзя, в принципе, такое самое меркаванне. Самі аўтары з гэтым не згодны. Дзе заканчивается свобода слова и свобода мастацкага выяўлення? Мы запыталіся вось пра гэта у Меншуко. Давайте паглядзім відэа і вернемся, бо Тимур Алёўскі вельмі хоча дыскутаваць уже. Нет запрещенных тем. Абсолютно во всем мире. Все смеются над всем. Возможно, смерти, а так, в принципе, на любые темы можно
шутить. Я считаю, связанные с интимом. Тема смерти. Как бы. То, что это... Ну, черный юмор не самый лучший. А так, в принципе, все зависит, насколько общество допускает эти нормы шуток. С каким сердцем ты шутишь? Можно шутить совершенно не безвинной темой, но зло. И это получится ужасно. А можно шутить даже по поводу папы с мамой. Можно шутить на все темы, но знать меру. Все. Там, отношение к взрослым, допустим, к пожилым людям. Про войну нельзя шутить, мне так кажется. Война, если это не счастье, какие шутки могут быть? Однозначно нельзя. Ни с войной, ни с смертью, ни с могилой, ни с памятью нельзя. Ни в коем случае. Есть нации, которые очень сильно пострадали. И поэтому при их это точно не уместные шутки. З Холокостом не вельмі добре, тоді ми не поважаємо євреїв, тому не вельмі добре. Паколькі на менскіх вуліцах і пытанне Менс да Александры. Вось зразумела, Александра, што дома людзі жартуюць на любыя тэмы, там, відаць, няма ніякіх абмежаванняў і пра Халакост, і пра папу з мамай. А ўсё ж такі у публічныя прасторы ці павінна быць вось некае абмежаванне у сатыры, у свабодзе слова? Як вы для сябе вось адказваеце на гэта пытанне? Ну, я тут бадай буду солідарная з большасцю удзельнікаў гэтага пытання на менскіх вуліцах, што няма забароненых тэмаў для смеху, бо смех насамрэч гэта самая натуральная, самая бясшкодная і бяскрыўдная рэакцыя на ўсё, што адбываецца ў жыцці. І немагчыма чалавеку гэта забараніць. І хаця б за гэта, з-за таго, што людзі валодаюць такой магчымасцю смяяцца, можна адстойваць сатыру і гумар і лічыць гэта праявай свабоды слова. Іншая справа, канешне, з якой мэтай выкарыстоўваецца гэты смех, калі гэта мэта гэтай сатыры, гэта прыніжэнне ці цынізм, то тады трэба змагацца ўжо не са смехам самім, а з тымі ідэямі, ідэалогіямі цэлымі, якія гэты смех выкарыстоўвае. Тут найбольш яскравы, канешне, прыклад, мы все былі ягоным сведкам. Гэта сітуацыя з французскім выданнем «Шарлі Эбдо». Яны 3 гады таму сталі аб'ектам тэрарыстычнай атакі, ісламісцкай атакі, менавіта за тое, што яны дазвалялі сабе і дазваляюць дагэтуль сатырычна ацэньваць тое, што адбываецца вакол. Ну і цяпер, ведаеце, яны працягваюць проста супрацьпастаўляць сваё ўяўленне пра свабоду слова канкрэтнай зброі. Жывуць усе гэтыя 3 гады, яны жывуць пад пагрозай забойства. Александра, дзякуй. Тимур, вот вы памятаеце перформанс Pussy Riot так у царкве, у Москве, здаецца, у Москве это было, так? О, да. Многие люди, верники, перш за ўсё, православные, чули себе покруженными, да и, в принципе, не только православные. Я читал, белорусские католики нам отказали. По поводу Pussy Riot я коротко очень скажу. Люблю повторять, но не все, мне кажется, это понимают, что храм Христа Спасителя был построен Юрием Михайловичем Лужковым в память о себе. Это картонная история. Ну, это он так мог думать, але для людей все ж таки для это людей, объект которые культа. Жили в Москве, это не был намоленный храм, который устоялся на этом месте. Это был новодел, построенный на месте того храма, который снес Сталин. Внимание! И только после акции Pussy Riot, когда люди их проклинали или люди их защищали, и они потратили очень много душевной работы и крови из сердца вокруг алтаря этого храма, благодаря Pussy Riot это стал намоленный храм. Именно поэтому его совершенно справедливо называть Pussy Riot Church. И в истории православия, и в истории православия, и в истории православия через 1000 лет, не через 100, а через 1000 лет, это будет храм Pussy Riot, который существует благодаря работе сердечной людей, столкнувшихся вокруг этого перформанса. По поводу акции в Освенциме хочется сказать вот что. Продолжая эту тему про Pussy Riot. Вы обратили внимание, что охранники Освенцима пытаются задержать и схватить и дерутся не с теми, кто режет овцу. Хотя мне очень не нравится, что они это сделали. Именно с овцой. Той, кто сдымает. А они дерутся с теми, кто сидит голый. И в этом лицемерие, и в этом
слабое место людей, которые смотрят на это. Вот это та точка, в которую надо было бить художникам. В этом их ошибка, что они не смогли это докрутить. В этом смысле мне вообще не жалко их, в том смысле, что они получили этот год. Правда, посидят, подумают. Не дай бог никому. Я очень надеюсь, что польское правосудие одумается, все-таки людей отпустят под какую-нибудь подписку. Они выйдут, что это глупо их держать год. Теперь, почему это важно? Потому что Освенцим — это особое место. Это место боли, да, это не кладбище, а место, где людей убивали, и люди сидели, мечтая выбраться на свободу. Это место, где люди хотели свободы, а их убивали. Это не кладбище. Это такое специальное место, камни которого люди, живущие вокруг, хотят, чтобы их не трогали. Не будите наши камни, потому что если вы вдруг что-то начнете делать в Освенциме, и Освенцим заживет еще одной жизнью, жизнью художников, нам придется вспомнить все, что там было, и еще раз об этом начать говорить. А Холокост — не изжитая история в Европе, потому что она повторяется сейчас с приездом беженцев в Европу. И все те страхи, которые привели, все те страхи людей, живущих рядом с евреями, которые привели к Холокосту, сидят в людях и повторяются. Когда мы рассказывали про эту акцию, простите, очень коротко закончу, мы рассказывали о ней в привязке к такой, знаете, пост-пост-расизму, пост-пост-лицемерию в отношении людей к проблемам. Я в своей программе рассказывал об акции в Освенциме и о скандале вокруг рекламы H&M, которая заключается в том, что на маленького мальчика, темнокожего, компания в Швеции надела толстовку с надписью «Лучшая обезьянка в джунглях». Вопрос. Те, кто обиделся на эту рекламу и посчитали, что это расизм, и те, кто ее сделал, кто из них больше расист? Той, хто так сказал, потому что его схема в голове, тот, кто в этом увидел, что это расизм, или шведы, которые вообще в голову неправильно забыли о том, что оказывается... То есть у них в голове темнокожие люди с обезьянками не ассоциируются, абсолютно. А у тех, кто это увидел, ассоциируются. Вот и то же самое... Тогда чему у Америцы, у меня до вас питание, ну, лежится не просто не камильфо, а это может быть суд, нельзя уживать слово «негр». Нават Гарриет Бичерстоу, хижина Дому, выкреслено слово «негр». Слово «негр» наживать нельзя, потому что слово «негр» ассоциируется с рабством. То же самое, как слово «жид» ассоциируется с хлопотством. Но слово «обезьянка» с негром не ассоциируется, и с темнокожим тоже не ассоциируется. Слово «обезьянка» ассоциируется в голове с темнокожим, как и «банан». Только в голове расиста, потому что это дразнилка. Але гэтая дразнилка вельмі часто уживалася ў мінулыя дзесяцігоддзі. Вот у чым справа, Тимур, вот у чым справа. Таму я вам на это отвечу. Будущее существует уже сейчас, но оно распределено на Земле неравномерно. Абсолютно. Поэтому в Швеции можно, а в Америке нельзя. Потому что в Америке расизм существует и сейчас. Але разом с минулым иснуе, разом с будущим иснуе и минулое. Прошлое существует тоже вместе. И как-то вот надо это, учитывать какие-то проговаривать это. Давайте зараз я Сергею Наумчику задам это питання про Америку і про минуле, якою є будучиня. В Америці офіційно видається газета «Ку-клукс-клана», так? Там можна писати, в принципі, що завгодно, коли ти там не закликаєш на упрос до некого насилля, до гвалту. Може, гэта адказ на питання, яке ми поставили у цьому питанні, де межа свободи слова. У принципі, Америка, як би там не було, вона удається, скажімо, знайти той шлях больш-менш нейтральный. Ну, в Америке, мы памятаем, были великие спрэчки, доходило до Верховного суда, и можно палить, сжигать американский стяг. В час войны, в час войны, мы памятаем, вьетнамской войны это было. Вот я протягну то, что сказал Тимур, вот на конт слова «жид». Мне здається, тут вот у таких темах кожен визначає сам. Вот, наприклад, я ніколи не вживаю ніде, ні у текстах, ні у гутарках слова «жид». Хотя у белорусской мове слово «жид» это... Вообще-то это просто слово. Ну, у чешской мове это вызначение «жид». Только «жид». Я в польском баре однажды дрался, потому что решил, что это оскорбление. Я не знал этого, но мне потом объяснили, да. У белорусской мове ранее слово «жид» уживалось, и вельмі шмат хто, кстати, уживае гэта без всякой негативной коннотации. Я лічу, что калі ёсць пэўная частка людей, для кого гэта абраза, ну, я, скажем, для меня абраза бульбяш, так? А тут яшчэ больш. Это сапраўды Холокост. Я гэта просто дзеля вот гэтых людей, я гэта уживать, я гэта не уживаю. Ну, але это моя приватная позиция, я допускаю, я на помылку, может быть. То есть, скажем так, каждый человек за слово «негр» имеет право получить в лоб. И в этом сила Америки.
Ну, магчыма так. Давайте зараз про перформансы паговорым, про флешмобы. Яны, у прынцыпе, і хэппінінгі сталі ўжо даўно інструментам палітычнай барацьбы, дзякуючы мастацкаму выяўленню, але ці насамрэч яны эфектыўныя. Вот Тимур, быў таксама вядомы, Александра Ханушатку згадала, такі перформанс, хутчэй, ну это не інсталяцыя, калі геніталіі Паўленскі прыбіў на Чырвонай плошчы. Вы памятаеце мэту гэтага перформанса? Чаму он прыбіў іх? Не помню, кстати. Не помню, но мне не этот перформанс хочется припомнить. А я хочу скончить на этом, почекайте. Давайте, вот был перформанс, про него все писали. Ну, слушайте, вот Александр Нет, я могу разгадала. объяснить его сейчас, вот прямо я его сейчас вспомнил, я могу объяснить тут же, как бы я его понял тогда, я его понял так же, как сейчас. Человек чувствует себя в России несвободный, он прибит к брусчатке Красной площади, в которой сидит президент Российской Федерации, за яйца гвоздем. И так себя должен чувствовать каждый человек в России. Вот что имел в виду Павленский. И в этом смысле, вот сейчас вы мне скажете, знаете, хороший перформанс в том, что он и сейчас... ну, то есть не изменился контекст политический в России, и абсолютно не изменилось его мое восприятие на 3 секунды после вашего вопроса. А вот про кое-что, про Павленского в качестве примера я могу сказать. Помните, Павленский поджег здание ФСБ? Так, и его посадили в тюрьму, и за него все нормальные люди, на мой взгляд, выступали и просили его освободить, требовали, и это было прекрасным продолжением акции. Логичным. И понятным, что когда его освободили, это была победа. Тоже была часть акции, победа людей, которые добились освобождения художника. Когда он сделал то же самое, по-моему, просто вот, ну, так случилось в жизни, бывают разные периоды от творческого истощения. Во Франции, когда он поджег точно так же двери Банка де Франс. Это выглядело чудовищно глупо. И никому нет дела до того, что он сидит в тюрьме, потому что была плохая акция. Перформер, перформансист, как называют эти художники правильно, рискует просто своей свободой. Художник, который пишет картины, рискует тем, что он останется неизвестен в веках, а художник, который выходит на улицу что-то делать, рискует прямо сейчас тем, что он окажется в тюрьме. Это его плата за творчество. Я нагадаю Тимуру нашим глядачам, что сэнс тады прыбівання геніталію Паўленска ў Маскве была грамадская апатыя. Ён пратэставаў супраць апатыі сярод расейцаў. Ну, у прынцыпе, заўсёды можна звязаць з несвабодай, але, ведаеце, не до конца. Согласитесь, на ощущениях-то примерно понятно. Ну, в принципе, так. Я хочу еще вот вернуться до первого туру президентских выборов у Чехии. Тут так само отбылся перформанс. Активистка руху ФМН выбегла вот подчас голосования Милоша Земана на участку до яго оголенной верхней часткой, так, и кричала некалькі словаў. Здаецца, гэта было Путин, не, Земан, проститутка, ну, Путина, але замест проститутка там было іншае слово, которое я не могу его тут ужить. Вот давайте мы поглядим, и зараз вернемся после этого видео в студию. Dobrý den. Pěkný dobrý den. Zdravím, volební komisi. Tak. Vždycky jsem se ptal, jestli tu obálku mám zvalat. Zaman Putin slad! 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 Сергей, гэта быў пратэст у дэмакратычнай краіне, дзе прэзідэнт быў абраны дэмакратычны. Прэзідэнт хворы, стары, нямоглы, ён там, бачна, шок перажыў. Па-першае, ну, які сэнс было рабіць такое, і ці гэта окей, улічваючы ўсе гэтыя рэчы, якія я назваў? Дзіма, ну, па-першае, калі ты хворы і стары, не ідзі на прэзідэнта. Гэта не забаронена, ні хворым, ні старым. Не, прэзідэнт такая пасада, што она вымагае часам вельмі, так сказаць, ну, псіхафізічных добрых якасцяў, калі, скажам, вайна ці нейкі катаклізм. Але тут справа в іншым. Вот мне здаецца, што ў дадзеным выпадку Земан мусіць падараваць, зрабіць вельмі вялікі падарунак гэтай дзяўчыне, а чэшскі ўрад мусіць узнагародзіць яе, ну, калі не ордэнам, то медалём. Першае, чаму? Таму што вот гэтая акцыя, па маіх адчуваннях, выклікала большую сімпатыю якраз такі да Земана у тых, хто вагаўся. А другая прычына, чаму ўрад? Таму што яна паказала вельмі вялікую дзірку ў сістэме аховы прэзідэнта. Другое кола аховы яе мусіла не пусціць. Калі яна падыходзіць да 30 сантиметраў, это страшна. Александр, а вы маглі б назваць вось нейкія паспяховыя, прыгожыя перформансы? Ну, магчыма, адзін у нас вельмі мала часу. Вы маеце пару секунд.
Ну, напэўна, калі вы ўжо сказалі слова прыгожы, то ўжо самы прыгожы перформанс, які мне прыходзіць у галаву, і самы знакаміты, гэта вот гэты бадынкі, якія рабілі Йока Оно і Джон Леннон, калі яны ляжалі ў гатэлі Хілтон, здаецца, цэлы тыдзень у ложку і пратэставалі такім чынам супраць вайны ва В'етнаме. Ну, цяпер ён, відаць, падаўся вельмі буржуазным, а цяперашнія перформансы, як казаў ужо Цімур неаднаразова, гэта калі чалавек выходзіць і рызыкуе сваім жыццём, здароўем і свабодай. Дзякуй, калегі, вялікі вам. А зараз я запрашаю на чарговую частку нашага дакументальнага цыклу падарожжаў БНР Алена Радкевіч і Сергея Шупы, прысвечаную менавіта стагоддзю абвяшчэння Беларускай Народнай Рэспублікі. Вы думаеце, што гэта так лёгка взяць і абвясціць незалежнасць? Уяўляеце сабе, колькі трэба вырашаць пытанняў ад назвы да межаў, ад грошай да войска, ад мінуласці да будучыні, якія на мове дзяржаўнага будаўніцтва толкам ніколі не тое, што не вырашаліся, але нават і не ставіліся. Ужо ў першай устаўной грамаце ўсплыло нацыянальнае пытанне. Узнікненне новай нацыянальнай улады не магло не непакоіць меншасці Беларусі. А ў палітычных элітах, мясцовых самаўрадах і ў прыватнасці ў самой Менскай гарадской думе нацыянальнай меншасцю былі самі беларусы. Айцы БНР ставіліся да пытання карэктна і асцярожна. Ужо у першай устаўной грамаце дэкларавалася права меншасцяў на нацыянальна-персанальную аўтаномію. Да склікання сойму ўся ўлада на Беларусі павінна належыць тым народам, заўважце, не народу, якія на ёй жывуць. Толькі што прынятую грамату тут жа зачытаў у гарадской думе яе гласны, это значыць дэпутат з правам голасу Аркадь Смоліч, ужо прызначаны тады народным камісарам асветы. Думе грамата спадабалася, асабліва пункт пра нацыянальна-персанальную аўтаномію. Народнаму сакратарыяту Беларусі абяцалася падтрымка, заадно яму было нагадана пра неабходнасць цеснай сувязі з дэмакратычнай Расіяй. Толькі што да дэмакратыі ў Расіі ўжо нават тады было вельмі далёка. Немцы зайшлі ў Менск раніцай 21 лютага, аддыхаліся, размясціліся, агледзеліся, а раніцай у панядзелак 25-га заняліся навядзеннем парадку. У памяшканне народнага сакратарыяту ў губернатарскім доме прыйшоў нямецкі камендант і зброенай сілай выселіў беларускую ўладу. Новыя акупанты забралі касу сакратарыяту, дзе захоўвалася 341 000 рублёў, прыхапілі іншыя рэчы, што дрэнна ляжалі, але ўжо 28 лютага дэлегацыя народнага сакратарыяту наведала нямецкага каменданта гораду капітана фон Пільца і, як паведамлялася ў друку, узніклыя непаразуменні былі паспяхова вырашаныя. Як наогул Менск зрабіўся сталіцай БНР? Бо ж у кантэксце новага беларускага адраджэння пачатку 20-го стагоддзя Менск у нацыянальна-беларускім сэнсе быў глухой правінцыяй. Ні беларускіх газетаў, ні культурнай эліты, ні палітычных тусовак. Усё гэта жыло ў Вільні. Сталіцай Менск зрабілі немцы. Ну, вядома ж, яны пра гэта і не здагадваліся, але ўсё вызначыла лінія, на якой у верасні 1915-го спыніўся нямецкі наступ. Гэтая лінія адрэзала Вільню ад этнаграфічнай Беларусі, і таму ў наступныя 2 гады беларуская палітычная ферментацыя перамясцілася ў Менск. Разважаючы пра гісторыю ў катэгорыях «калі б», можна было б лёгка сабе ўявіць, што калі б немцы спыніліся на тыя пару гадоў, 15-18, на захад ад Вільні, незалежнасць Беларусі хутчэй за ўсё была б абвешчаная там, а незалежнасць Літвы у Коўне. Пройдзе зусім нямала часу і будзе зусім натуральна, што краіна завецца Беларусь, а сталіца ў ёй Менск. І што ёсць такія беларусы, што хоць яны і беларусы, але гавораць па-беларуску. Гэта было падарожжа ў БНР, а чарговую частку вы пабачыце роўна праз тыдзень.
Свабода слова і мастацтва можа быць добрай альбо кепскай, але не свабода слова можа быць толькі кепскай. І такі кантэкст падзеяў, пра які мы сёння разам з Цімурам Алеўскім, Сергеем Навумчыкам і Аляксандрай Дынько ў Менску думалі, спрачаліся, шукалі адказы разам.